Мам, я тут запісалася да псіхолага. Першая сесія ў чацверг. Да каго? Божа ж мой! Да якога яшчэ псіхолага? Ты што, божавольная? Чи апантаная? Да нічога я не апантаная. Проста стамілася. Сіл няма. Трывога пастаянная. Адпачыць не магу. Ой, трывога ў яе. Вы паглядзіце. У нас час ніякіх дэпрэсій, трывог не было. Бо рабіць трэба было, а не глупцам галаву забіваць. Мы і працавалі, і вас расцілі, і без усялякіх гэтых псіхолагаў выжылі. Ну тады часы іншыя былі. Ды пры чым тут часы? Проста занадта добра ўжо жывяце. Грошы дзяваць няма куды. Вось і нясеце абы каму. Ці можа, я цябе як-небудзь не так выхавала? Гэта я ва ўсім вінавата, так?